Палажыўшы руку на сэрца, шчыра вам прызнаюся, што сённяшні маршрут я намеціла зрабіць яшчэ ў 2023 годзе, але неяк не здарылася. Часам вандроўнік зусім не ведае, куды занясуць яго сцежкі дарожкі. Што ж падштурхне ўзяць менавіта такі накірунак, паімчацца ў тое месца, дзе, здаецца, і глядзець няма чаго. А ў вандроўках сустракае шмат такіх жа апантаных людзей, і цікава пачуць уражанне ад таго ці іншага касцёла, сядзібы, царквы, музею, пытаешся аб гістарычных фактах, незвычайных прадметах. У Красным Беразе ля сядзібы Козел-Паклёўскіх я сустрэла сямейную пару Ірыну ды Мікалая з вялікім стажам вандровак не толькі па нашай краіне. Сім'я, кажуць, зачапіліся языкамі, ды не на адну хвіліну. А куды ж параеце паехаць? Напрыканцы размовы запыталася я. У Смілавічы. Смілавічы. Увесь час круцілася і круцілася ў мяне ў галаве. Перачытаўшы і перагледзеўшы ўсё, што было ў інтэрнэце, я прыйшла да думкі, што ўжо амаль усе пабывалі ў гэтых гістарычных мясцінах. Смиловичи, я это увидел. Теперь ваша очередь. Сябры, бяру вас з сабою і едзем у Смілавічы, што месціцца за 27 кіламетраў ад Мінска. Ехаць у гэты слынны куточак нядоўга. Трэба ў Мінску трапіць да станцыі метро Аўтазавадская, а там побач і аўтастанцыя з такой жа назвай Аўтазавадская. У Смілавічы ідзе шмат маршрутак, праз кожныя 15-20 хвілін. Кошт праезду 4 рублі. І ўжо нейкія 20-25 хвілін і я у Смілавічах. Надвор'е ў гэты дзень, сабаку на вуліцу шкада выпусціць, а не толькі вандраваць. Мокры снег, слякота, лужы, зірнула навокал шэра, воку няма за што зачапіцца, і ўявіла, як тут хораша ўвесну і ўлетку, калі зацвітаюць сады, пераліваецца сінявой рэчка Волма, пяюць шпакі і ярка грэе сонца. Вось-вось, прыгажусь. І менавіта тут, у гэтых цудоўных мясцінах, нарадзілася шмат слынных людзей, дзякуючы якім пра Смілавічы і ведаюць вандроўнікі. А гэта Ян Юсуф Барановскі, вынаходнік, вучоны. Ён адкрыў семафор, кампостер для білетаў, газаметр. Гірш Хаімавіч Фельдман, расійскі прамысловец, камерсант, бацька добравядомай артысткі Фаіны Ранеўскай. Сямён Маркавіч Фрыд, мікрабіёлаг, прафесар. Хаім Саламонавіч Сутін, Файбіш Рагат Сарфін, мастакі парыжскай школы, працы якіх прызнаны ва ўсім свеце. А Беларусь іх адчыніла для сябе гадоў так 20 назад. Усе гэтыя імёны, можа, нічого не гавораць звычайнаму чалавеку, а вось імя Станіслава Манюшка, мне здаецца, ведаюць усе. Вядомы і любімы наш беларускі кампазітар. Дык вось, адзіны ў свеце музей, прысвечаны беларуска-польскаму кампазітару, знаходзіцца менавіта ў Смілавічах, бо ён нарадзіўся недалёка, у мястэчку Убель, усяго ў 15 кіламетрах адсюль, 5 мая 1819 года. Смілавічы і землі вакол дасталіся роду Манюшка ад знакамітага гетмана Вялікага княства літоўскага Міхаіла Казіміра Агінскага, дзеду будучага кампазітара. Ён таксама называўся Станіслав Манюшка, і дзед распачаў будоўлю сядзібы, якая вось ужо доўгі час знаходзіцца на рэстаўрацыі.
цудоўны стары парк вакол сядзібы, і я прайшлася па яго прыгожым алеям. Хоць надвор'е было і неспрыяльна, ёсць тут алея кахання. Але як жа тут шыкоўна ўвосень, падумалася мне. Першапачаткова музей Станіслава Манюшка быў адчынены у пасёлку Азёрны Чэрвеньскага раёну у мясцовай школе і займаў некалькі класаў. Ідэя яго адкрыцця належала дырэктару Васілю Несцяровічу. Музей быў адчынены да 150-годдзя з дня нараджэння славутага кампазітара. У верасні 1969 года музею было прысвоена званне народны. За захаванне памяці вялікага кампазітара Васіль Несцяровіч атрымаў званне «Заслужаны работнік культуры Польшы». Зараз ён даўно ўжо на пенсіі, а яго справу прадоўжыла Ірына Серада, яго дачка. Школу зачынілі, і паўстала пытанне, куды ж перанесці музей. І вось некалькі гадоў назад у будынку былой музычнай школы спачатку адчыніўся музычны салон, а потым паступова былі аформлены 2 залы пра жыццё слыннага кампазітара. Ірына гасцінна сустрэла мяне на парозе музея, і мы доўга вандравалі з ёю па яго залах. Да 90-х гадоў 19 стагоддзя Станіслаў Манюшка лічыўся польскім кампазітарам. Аднак, калі яго творчасць пачалі вывучаць беларускія мастацтвазнаўцы, яны адчынілі, што ўся творчасць кампазітара заснавана на беларускім фальклоры. Нават у знакамітай оперы «Галька» чуюцца мелодыі лявоніхі, мяцеліцы і нашы беларускія народныя песні. Нягледзячы на тое, што амаль усё жыццё кампазітара прайшло ў Вільні, Берліне, Варшаве, маэстра ніколі не забываў сваю радзіму і горад свайго юнацтва. Апошні раз Станіслаў Манюшка быў у Мінску ў 1864 годзе. Ён у гэты час ужо прафесар музычнага інстытута ў Варшаве і галоўны дырыжор вялікага тэатра. Вельмі сябраваў з драматургам Вінцэнтам Дуніным Марцінкевічам. І гэта сяброўства прынесла такія знакамітыя оперы «Сасцязанне музыкантаў», «Валшебная вада» і «Ідзілія». Зараз у старым горадзе Мінска ёсць скульптурная кампазіцыя, прысвечаная 2 сябрам, якімі ганарыцца наша Беларусь. Яе аўтары Леў і Сергей Гумілеўскія. Манюшка заўсёды шмат працаваў, як настаўнік, як музыкант, і слава да яго прыйшла толькі амаль што напрыканцы яго жыцця. Багатым так і не стаў, і сядзіба ў Смілавічах таксама яму не дасталася. Аднак аддаць даніну кампазітару на яго пахаванне прыйшло амаль 100 000 чалавек. І тут гучала музыка з оперы «Галька». Вот его фотография могилы, без всякого такого памятника большого, просто крест и Манюшка. Посчитали, что все, кто приходит сюда, должны знать, кто этот человек, какой он вел скромную жизнь, достойную жизнь. И поэтому вот такая могила.
Калі вы прыедзеце ў музей Станіслава Манюшка ў Смілавічы з арганізаванай экскурсіяй, уваходны білет каштуе 4 рублі. Вы не толькі пачуеце цікавы расповед пра жыццё кампазітара ад Ірыны Серада, але яшчэ за асалодай паслухаеце творы кампазітара у выкананні вучняў і настаўнікаў мясцовай музычнай школы. А ў скарбонцы ж кампазітара 309 твораў. Нездарма яшчэ пры жыцці Станіслава Манюшка называлі славянскім Шуберта. І зараз яго творы вельмі папулярны на ўсіх кантынентах. Дарэчы сказаць, Смілавічы вельмі папулярны ў соцсетках, на радыё, тэлебачанні. Хто і што толькі іх не здымала. Маршрут построен, и я хочу это увидеть. Написано сотні артыкулаў, і можа быць па гэтаму кожныя выхадныя тут шмат турыстаў. Што яшчэ можна паглядзець у Смілавічах? Тут працуе фабрыка, адзіная ў Беларусі, дзе робяць валёнкі. Але, на жаль, прамысловыя экскурсіі не праходзяць. Толькі можна набыць прадукцыю фабрыку ў краме. Мы ж заглянем на яе, дзякуючы Уладзіміру Богдану. Производство валенок начинается с чего бы вы думали? Оно начинается со спецодежды. Валенок начинается вот с такого рукава. Рукав одевается на конус, и шерсть наматывается на этот конус. І ўсё ж такі вішенкай на торце ў Смілавічах бадай такі будзе музей «Прастора Хайма Суціна». Музей зараз на рамонце і экскурсіі не праводзяцца, але я вельмі папрасілася ў Святланы Хасіневіч, каб сустрэцца, і яна мне не адмовіла. Усё ж такі дарога не блізкая. Мы добра пагаманілі, і нават я выпіла кубачак смачнай гарбаты. Дарэчы, частаванне кубачкам кавы ці гарбаты уваходзіць у экскурсію. Кошт яе 9,5 рублёў, і за 1,5 гадзіны вы зможаце пазнаёміцца з чалавекам, якога ведае бадай што ўвесь свет. А мы, беларусы, толькі знаёмімся з яго творчасцю. І ў гэтым добра дапамагае Смілавічскі музей, які быў адчынены ў 2008 годзе па ініцыятыве Уладзіміра Рыгоравіча Шчаснага, старшыні Нацыянальнай камісіі Рэспублікі Беларусь па справах ЮНЕСКО. Именно он был тогда, получается, 16 лет назад, в феврале, вот как раз у нас был день рождения, 13 февраля будет. Так вот, он и возглавлял Национальную комиссию по делам ЮНЕСКО в Республике Беларусь. Именно он как бы инициировал эту идею создания нашего музея. И вот деньги были выделены ЮНЕСКо, вот на все, даже эта мебель, даже посуда, все было закоплено ЮНЕСКо, и вот такой был сделан музей. Ой, как чудесно. Да. Скажите, это редкая книга или она бывает в библиотеках? В библиотеках она бывает, но не в продаже. Ясно, хорошо. З першага погляду мяне захапіў чырвоны колер. Чаму? Ды наогул адразу ў галаве закруцілася шмат пытанняў.
Але каб зразумець творчасць Хайма Суціна, трэба даведацца пра яго нялёгкі жыццёвы шлях. Першая зала, якая зараз такі на рамонце, распавядае пра беларускі перыяд. Нарадзіўся ён у снежні 1893 года ў беднай яўрэйскай сям'і. Быў 10-м дзіцём з 11. Вядомая справа, голад, холад і святла ў канцы танэля няма. З маленства любіў маляваць, але сям'я, асабліва бацька, яго не падтрымлівала. У 14 гадоў ён уцякаў у Мінск і там уладкоўваецца на працу ў фотаатэлье рэтушорам. Тут ён вучыцца ў школе Якова Кругера, а праз 2 гады разам з сябрам Міхаілам Кікоіным ад'язджаюць у Вільню, дзе вучацца ў школе ізячных іскусств. Сябры мараць пра Парыж. Другая зала аформлена пад парыжскае кафэ, дзе любіў праводзіць свой вольны час будучы вялікі мастак. У Парыж Хайм Суцін прыехаў у 1913 годзе і адразу з галавой акунуўся ў навуку. Першыя гады жыцця ён жыў у Вялікай Галечы, у інтэрнаце Вулей на Манпарнасе. Тут таксама жыў і Марк Шагал, але іх адносіны адразу неяк не склаліся. Каб пражыць, Суцін разгружаў вагоны з рыбай. Ён шмат часу праводзіў у Луры, які стаў для яго сапраўднай школай мастацтва. Любімым яго мастаком стаў Рэмбрандт. Яго карціну «Гавяж'я тужа» ён вельмі шмат разоў перамалёўваў. Суцін вельмі пасябраваў з мадэльянамі, якім як мог падтрымліваў сябра, нават напісаў 4 яго партрэты. Мадэльяні пазнаёміў Суціна з мецэнатам Леапольдам Збароўскім, які пачаў купляць працы невядомага мастака. У 1922 годзе 52 карціны купіў амерыканскі калекцыянер Альберт Барнс. І гэта стала пачаткам яго вядомасці і бязбеднага жыцця. Хайм Суцін ніколі не забываў пра сваю радзіму, пра бацькоў. Ён часта перасылаў грошы, але прыехаць у Беларусь так і не рашыўся ніколі. Дык вось чырвоны колер у Суціна – гэта колер ахвяры, крыві і забойства, колер пакуты. Таму зразумела, чаму такія, будзем казаць, непрыгожыя твары у герояў карцін. Перш за ўсё, мастак хацеў паказаць унутраны свет чалавека. Суцін памёр у 50 гадоў, 9 жніўня 1943 года, пахаронены ў Парыжы. У цэнтры горада стаіць яму помнік аўтарства Арбіта Блатаса. Канешне, у музеі копіі карцін. Зараз працы Суціна вельмі дарагія. Некалькі яго работ ёсць у арт-галерэі «Беларусь» і ў калекцыі Аграпромбанка, які выдаў фільм «Хайм Суцін. Жажда цвета». Раю вам паглядзець. Живопись сияла цветом, великолепие белил. Ультражелтый, синий, зеленый и особенно ярко-красный цвета были изумительны по своей экспрессивной, волнующей силе. Эти работы ничуть не уступали полотнам лучших французских колористов. Какой цвет! Ничего подобного я не видел.
После смерти Зборовского покровителями Сутина становятся супруги Кастены, которые, по сути, остаются единоличными распорядителями творчества Сутина. С 1930 по 1935 годы он каждое лето приезжал в дом Кастенов в их имении в Леве, недалеко от Шартра, где собиралась художественная элита Франции – Жан Кокто, Ла Рошель, Эрик Сати. Для Сутина Кастены отвели весь верхний этаж. Хозяева не только терпели нелегкий характер Сутина, но и старались создать все условия для его творчества. Усилия Кастенов были вознаграждены. Многие работы Сутина осели в их коллекции. І апошняя зала музея прысвечана Файбі Шрага Царфіну, таксама мастаку парыжскай школы. Усе працы ў зале арыгіналы. Малую радзіму мастака двойчы наведаў яго ўнук Іў Дюлак. Ён і адзіная дачка мастака Ліліян падарылі музею ў Смілавічах некалькі арыгінальных работ, яго палітру, збор эскізаў, фотаздымкі. Дзякуючы культурным ініцыятывам, шмат твораў мастака сёння захоўваецца на тэрыторыі Беларусі. Акрамя карцін, што зберагаюцца ў Смілавічах, 13 жывапісных работ можна пабачыць у карпаратыўнай калекцыі Белгазпромбанка, 15 у калекцыі кампаніі А100 і яшчэ 3 карціны маюцца ў калекцыі Нацыянальнага мастацкага музея. Мастак нарадзіўся 25 верасня ў Смілавічах, а ў 1914 годзе уже эмігрыруе ў Палесціну, а потым пераязджае ў Берлін. У 1950-х годах жывапіс набывае свой пазнавальны стыль. Аднак, нягледзячы на цяжкае пасляваеннае матэрыяльнае становішча і чаргу жадаючых набыць яго творы, мастак вельмі неахвотна расстаецца са сваімі карцінамі, прадаючы іх вузкаму колу прыватных калекцыянераў. Пасля вайны мастак з сям'ёй пераязджае ў Францыю, шмат працуе і шмат падарожнічае. Жывапісныя і графічныя творы Файбі Шрагі Царфіна прадстаўлены ў дзяржаўных і прыватных зборах Францыі, США, Канады, Ізраіля, Расіі і іншых краін свету. Аднак, нягледзячы на непаўторны стыль і яскравую палітру, яго мастацтва і асоба сёння застаюцца малавядомымі і недаацэненымі. Вельмі ўдзячна ўсім, хто вандроўцы па Смілавічах трапіў на маім шляху. Шчырыя, адданыя людзі, якія годна робяць сваю справу. Дзякуючы ім і нараджаюцца вось такія цікавыя месцы, куды абавязкова трэба приезжать. Музей находится в центре творчества, вы уже видели. И все работаем мы в центре творчества. Я заместитель директора центра творчества. Но я А зовут как вас? Светлана. Светлана. Да. Ну, как бы мы, потому что мы все заинтересованы в работе нашего музея, мы принимаем всех по очереди, проводим экскурсии, вот так вот, рассказываем. Вам самим просто это интересно, я так полагаю. Если бы не интересно было... Интересно. Да, это как бы вообще тему, вот я сама коренная смиловчанка, и как бы и понимаю, что у тебя здесь на твоей родине родились такие известные люди, такие художники. Конечно, эта тема такая. Вось такая
Цікавая вандроўка ў мяне атрымалася. І спадзяюся, што не апошняя. Усё ж такі хочацца пабачыць Смілавічы вясной ці восенню, калі пасёлак пафарбаваны зусім іншымі колерамі. І ўсё ж такі пачуць экскурсію музеі. Дарэчы, сюды, у прастору Хайма Суціна, трэба запісацца загадзя. А напрыканцы відэа экскурсія па вельмі цікавай выставе «Сельдь пад кісью». Думаю, што вам таксама прыйдзецца даспадобы. Спадзяюся, што сённяшняе падарожжа вам прыйшлося да сэрца. Дзякую за лайкі і каментарыі. Дзяліцеся відэа з сябрамі. Падпісвайцеся на мой канал. З любоўю да вас, Марыя Самалевіч.